Припинок – автовокзал. Наступний припинок – завод газоаппарат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – завод газоаппарат. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Тельмы 2. Паважаныя пасажыры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – завод газоаппарат. Наступны прыпынак – центральный рынок. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – центральный рынок. Припинок – центральный рынок. Наступный припинок – Мицкевича. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – Мицкевича. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак – Мицкевича. Наступны прыпынак – Мостовая. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Мостовая. Управление внутренних дел напоминает, сотрудники банковских учреждений и правоохранительных органов не осуществляют звонки с просьбой совершить какие-либо манипуляции с денежными средствами, банковскими карточками и счетами. Если у вас вызывает сомнение в правдивости сказанного звонящим, обратитесь непосредственно в банковское учреждение или правоохранительный орган, в том числе путем осуществления звонка. Будьте бдительны, не станьте жертвой мошенников. Прыпынак – Мостовая. Наступны прыпынак – Брэсцкіх дывізій. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Брэсцкіх дывізій. Прыпынак – Брэсцкіх дывізій. Наступны прыпынак – Аэродромная. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Аэродромная. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак – Аэродромная. Наступны прыпынак – Беларуская. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Беларуская. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак – Беларуская. Наступны прыпынак – Транспартная. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Транспартная. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Тельмы 2. Прыпынак – Транспартная. Наступны прыпынак – лейтенанта Рабцева. Осторожно, двери зачиняются. Наступны прыпынак – лейтенанта Рабцева. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак – лейтенанта Рабцева. Наступны прыпынак – Слаўнафта. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – Слаўнафта.
Припинок Слаўнафта. Наступны припинок Вуліца Працоўная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Вуліца Працоўная. Припинок Вуліца Працоўная. Наступны припинок Інтертранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Інтертранс. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок Інтертранс. Наступны припинок Рамонтна-будаўнічы трэст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Рамонтна-будаўнічы трэст. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок Рамонтна-будаўнічы трэст. Наступны припинок Прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Прамтэхніка. Припинок Прамтэхніка. Наступны припинок Брэст-Абл-Аўтатранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Брэст-Абл-Аўтатранс. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Припинок Брэст-Абл-Аўтатранс. Наступны припинок Машчонка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Машчонка. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Тельмы 2. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Управление внутренних дел информирует. С использованием сети интернет происходит вовлечение подростков в незаконный оборот наркотиков. А чем сейчас занимаются ваши дети? Хороший вопрос, на который нужно ответить каждому родителю. Припинок Машчонка. Наступны припинок Чэрні. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок Чэрні. УВД Брестского облсполкома напоминает: не переходите по неизвестным вам ссылкам, не вводите информацию о банковских платежных картах и СМС-кодах на непроверенных интернет-ресурсах. Это могут быть мошенники. Будьте бдительны. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак Чэрні. Наступны прыпынак Садоўніцкае таварыства Суніца. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Садоўніцкае таварыства Суніца. Паважаныя пасажыры,
У сувязі з прыняццем закона Рэспублікі Беларусь аб адзінай дзяржаўнай сістэме ўліку правапарушэнняў і каб не трапіць у дзяржаўны банк дадзеных аб правапарушэннях, адміністрацыя аўтобуснага парка папярэджвае вас пра неабходнасць безумоўнай аплаты за праезд. Прыпынак. Садоўніцкае таварыства «Суніца». Наступны прыпынак. Косічы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Косічы. Прыпынак. Косічы. Наступны прыпынак. Малыя Косічы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Малыя Косічы. Прыпынак. Малыя Косічы. Наступны прыпынак. Паварот. Малыя Косічы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Паварот. Малыя Косічы. Паважаныя пасажыры, наш аўтобус ідзе да прыпынку Тэльмы-2. Прыпынак. Паварот. Малыя Косічы. Наступны прыпынак. Тэльмы-магазін. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тэльмы-магазін. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Прыпынак. Тэльмы-магазін. Наступны прыпынак. Тэльмы-1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тэльмы-1. Прыпынак. Тэльмы-1. Наступны прыпынак. Тэльмы-2. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тэльмы-2. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Тэльмы-2. Канцавы прыпынак.